Два Лукашэнкі. Адзін прабуе дамовіцца з захадам і абяцае вызваленне палітвязняў. Другі шантажуе ядравай зброяй, кідае фейкі і правакуе НАТО паветранымі шарамі. Клоунада ці халодны разлік? Пра гэта сёння ў праграме «Прасвет». З вами Сергей Пеляса і вітаю вас на Белсаце. Таксама ў «Прасвеце». Нечаканы візіт кардынала з Ватыкана ў Беларусі. Генерал польскай выведкі каментуе паветраныя шары над Літвой. Чаму міністр Віктора Орбана зачысціў да Лукашэнкі? Гэтай тэмы мы абмяркуем з маім госцем Павлом Усовым, палітолагам. Добрый день, Павел. Добрый день. Павел, Польша спачатку анансавала адкрыццё двух памежных пунктаў на мяжы з Беларусю, а затым адклала гэтае рашэнне на некалькі тыдняў у знак салідарнасці з Літвой. Але за некалькі дзён да гэтага Александр Лукашенко ў Менску зрабіў шэраг, гучных заяваў, часткова хлуслівых у бок Польшы і Літвы. Між іншага, ён тлумачыў, што Польша і Літва ўзброююцца, каб ледзь не атакаваць Беларусь. І таму трэба будзе размяшчаць да канца года расійскі ракета-арэшнік. Ці Лукашенко сваёй гэтай агрэсіўнай рыторыкай ён мог сарваць адкрыццё гэтых пунктаў, ці не? Что тычыцца рыторыкі, то я думаю, што польскі ўрад і літоўскі ўрад, таксама і еўрапейскія палітыкі ўжо давно прызвычаіліся да такой агрэсіўнай рыторыкі. Ён рэгулярна абвінавачвае НАТО ў эскалацыі сітуацыі вакол Беларусі, абвінавачвае НАТО ў тым, што працягваецца вайна. Разам з гэтым вельмі прыхільна ставіцца да прэзідэнта Злучаных Штатаў Трампа. Ніводнага такога вострага слова ў дачыненні да Трампа ён не выказаўся, хаця НАТО і, зразумела, США гуляюць у гэтай арганізацыі вельмі важную ролю. Таму рыторыка Лукашенка, яна абсалютна сітуатыўная і залежыць ад таго, ці ціск Москвы павялічваецца, ці зменшаецца. І мы ўсе з вами разумеем, што рашэнне пра размяшчэнне ядзернай зброі, у тым ліку і стратэгічнай ядзернай зброі, сістэму арэшнік, не ляжыць у межах жадання ці нежадання Лукашенка. Гэта стратэгічнае дзеянне Москвы, і Москва, канешне ж, накіраваная на тое, каб узмацніць і фактычна падпарадкаваць цалкам Беларусь сваёй волі, сваім інтарэсам. Якраз такі ядзерная зброя з'яўляецца тым сцягам, той лакмусавай паперкай, якая сцвярджае, што Беларусь ад нас нікуды не дзенецца, і што Беларусь будзе выкарыстоўвацца як вайсковы рэсурс супраць краін Захада. І, канешне, Лукашенко вымушаны заяўляць, што гэта ягонае жаданне, што ён з'яўляецца гаспадаром краіны, што ўсяж мае нейкую аўтаномію, што ўсе рашэнні такога кшталту ўспрымаюцца і прымаюцца выключна імі, што Москва на яго не уплывае. Гэта псіхалагічнае жаданне паказаць сваім падначаленым, што ён гаспадар у доме, бо калі б ён быў не ў стане гэта рабіць, то я думаю, што сістэма пачала б вагацца, бо сур'ёзна ніхто б у атачэнні Лукашенка і сярод сілавікоў не прымалі б яго ўсур'ёз, а кіраваліся на Маскву. Таму ён жадае нейкім чынам збалансаваць уплывы Москвы ў Беларусі і сваю рэальную ўладу, якая там засталася яшчэ, калі мы кажам пра нейкую ўнутраную палітыку. Таму, канешне, дзеля таго, каб легітымізаваць сваю гаспадарчасць і ўласнасць, ён абрынаецца на палякаў і літоўцаў, і гэта агульна, канешне, псуе і падрывае нават простыя намаганні нейкім чынам стабілізаваць сітуацыю, як гэта было з паветранымі зондамі, балонікамі, якія з'явіліся у прасторы паветранай Літвы, бо выдавалася б, дзе тут логіка, дзе тут рацыянальны падыход. Вось Польшча адчыняе мяжы, раптоўна межы жадае адчыніць, раптоўна такая правакацыя. Таму можна у пэўным сэнсе сцвярджаць, што Лукашенко нават не ў стане кантраляваць усю прастору беларускую. Гэта ніяк яго не апраўдвае з улікам таго, якую сур'ёзную сістэма, як сур'ёзна змагаецца з палітычнымі ворагамі. Але каб забяспечыць важныя падставовыя аспекты вайсковай
прасторы, паветраныя прасторы, гэтага ні службы, ні войска лукашэнкаўская зрабіць не можа. І тут паўстае пытанне: альбо гэта правакацыя, якую змусіла зрабіць Масква на службах лукашэнкаўскіх, альбо гэта ўжо рабілі самі так званыя кантрабандысты ў межах гібридных аперацый, каб сарваць усе магчымыя намаганні і спробы навязаць кантакты і злагодзіць напружанне вакол Беларусі. Так ці інакш, канешне ж, уся гэтая і правакацыя з літоўцамі, і зрыў магчымасці адкрыць межы з Беларусю толькі выключна ў інтарэсах Москвы. Павел, мы зараз працягнем нашу размову і абмяркуем дэталі, у тым ліку, вось чаму Лукашенко анансаваў, што ён мог бы нават прабачыцца перад Літвой за гэтыя метэазонды з цыгаретамі, але пры пэўных умовах. Але перад тым прапаную паглядзець сюжэт, у якім мы сабралі ягоныя, адны з найцікавейшых яскравых заяваў, агучаных падчас форума бяспекі, канферэнцыі бяспекі, якая прайшла на днях у Менску. Прапаную паглядзім сюжэт і працягнем размову. Блазнаватая рыторыка і пагрозы ядравай зброяй. Лукашенко склікаў канферэнцыю бяспекі. Дыктатар заявіў пра віну Захаду і незаконных санкцыях на еўразійскай канферэнцыі, якую сабраў у Менску. У прысутнасці міністраў замежных спраў Расіі і Угоршчыны ён прызнаўся, што гатовы папрасіць прабачэння ў Літвы за шары з кантрабандай, але толькі пры умовах. Эксперты лічаць гэта блазнаватай рыторыкай і адмовай саступаць. Адначасова ён шантажаваў ядравай зброяй і кідаў абвінавачванні ў бок Польшчы і Літвы. Благодарю вас за то, что вы пригласили меня. Свой больш як паўгадзінны выступ падчас міжнароднай канферэнцыі еўразійскай бяспекі, што прайшла ў Менску 28-29 кастрычніка, Лукашенко фактычна адразу распачаў з негатыву. Не все сегодня должны были добраться до Минска. Ну а як жа ж Літва закрыла мяжу ў адказ на правакацыі з кантрабанднымі паветранымі шарамі з Беларусі. Прызнаць віну гэтаму Лукашенку, як заўсёды, было цяжка. Знаете, если виноват, надо всегда извиняться. И если мы будем убеждены в том, что мы виноваты, нас убедят в этом. Пробуют сейчас убедить. Мы публично готовы это обсуждать. Мы извинимся. Гаспадар канферэнцыі не верыць у версію афіцыйнай Вільні, хоць там заяўляюць, што толькі сёлета памежнікі нашай паўночнай суседкі перахапілі ўжо 545 шароў з кантрабанднымі цыгаретамі і 50 дронаў, якія заляталі з тэрыторыі нашай дзяржавы. Вот этими своими такой блазноватой риторикой он показал, что он не собирается соступать. Его пропанова это, давайте вступим в перамовы, давайте. Вот Трамп ведзе перамовы, он про это и говорит. А вы чему не ведете? А коли не ведете, вот до вас шарики полетят, а я тут ни при чым. Удзельнікаў канферэнцыі, сярод якіх былі заўважныя міністры замежных спраў Расіі Сергей Лаўроў і Угоршчыны Петр Сіярто, Лукашенко завяраў, што ні на кого Беларусь нападаць не збіраецца. Никуда мы не нацелены. Никакая Европа, Париж и Лондон нам не нужны. Даже Литва и Польша, даже Вильнюс и Варшава. Они нам не нужны. Нам не нужна эта эскалация. Аднак Вільня і Варшава не вераць гэтым словам, таму і павялічваюць выдаткі на вайсковыя патрэбы, каб у будучыні абараняцца ад расійскай агрэсіі. Лукашенко гэта разумець адмаўляецца. Не стесняются в агрессивной риторике. Вопрос зачем? У меня только один ответ. К сожалению, чтобы общество все больше привыкало к мысли о войне. Эскалацыі не хоча, але пры гэтым прысвяціў амаль увесь свой выступ заходнім дзяржавам, якіх абвінаваціў ва ўсіх магчымых праблемах у свеце, у тым ліку ў мігранцкім крызісе на мяжы з Беларуссю. Санкции – это петля на шее белорусского народа. И вы от нас требуете вас защищать. Этого не будет. Тут Лукашенко відавочна забыў, што гэтыя самыя санкцыі таму і ўвялі, што рэжым правакаваў суседзяў незаконнай міграцыі. Аднак не толькі за гэта. Значная частка санкцыяў была ўведзеная за удзел Беларусі ў вайне, за спрыянне вайне, скажем так. Вось. І таму, пакуль вайна працягваецца, то гэтыя санкцыі здымаць у любым выпадку не выпадае. Калі прапановы дыялогу не спрацоўваюць, застаюцца правераныя спосабы ў выглядзе шантажу і пагрозаў.
Подписанный в прошлом году договор о гарантиях безопасности в рамках союзного государства у нас предусматривает использование любых видов вооружений, включая ядерные, для защиты. Но еще раз подчеркиваю, этот шаг носит сугубо оборонительный характер. Бараняцца рэжым відавочна плануе ад Еўропы, добра памятаючы лёс падобных кіраўнікоў Муамара Кадафі і Слабодана Мілошевіча. Таму цытата «Кожны дзень рыхтуемся да вайны, каб яе не было». Не потому, что 3 шары залетело, или беспилотники, как оказались украинские, о которых мы предупредили поляков. Мы не смогли их все уничтожить. Мало времени было. Ну и это всегда сложно. Асабліва цяжка зразумець, каму належаць тыя самыя дроны, якія заляцелі на тэрыторыю Польшчы і Літвы, якія пазней па рэштках удалося ідэнтыфікаваць як расійскія. Аднак Еўропа, маўляў, сама нарываецца, бо задумалася пра размяшчэнне на сваёй тэрыторыі ракетаў сярэдняй далёкасці. Таму гэта шлях у нікуды, сцвярджаў дыктатар з высокай трыбуны. Пожалуйста, давайте от этого отойдем, и разговоры об орешнике прекратятся. Агулам на канферэнцыю да Лукашэнкі прыехалі ўдзельнікі больш чым 40 краінаў. Пры гэтым у сталіцы Беларусі на адрозненне ад падобнай канферэнцыі ў Мюнхене сапраўды можна было нацешыцца такой блізкай Маскве і Менску антызаходняй рыторыкай. Это некий пошук неких опірышчаў, неких пляцовак, на якіх можна себе представить. Ну, они такие степленькие. Это ніяк не масштаб мюнхенской сустрэчы. У канцы свайго выступу дыктатар заклікаў да дыялогу і заявіў, што трэба перастаць глядзець адно на аднаго праз дула аўтамату. У той жа самы час блізкі хаўруснік Менску, Крэмль, відавочна, не чуе не толькі варожы яму захад, але і нават гэтыя словы Лукашэнкі. А мы вяртаемся ў студыю, дзе са мною на сувязі Павел Вусаў, вядомы палітолог. Павел, ну вось я для сябе не магу до конца зразумець, што гэта. Гэта нейкая прадуманая стратэгія, вельмі складанай сітуацыі, дзе ён з аднаго боку пужае, робіць нейкія фейкавыя заявы, хлусіць, а з другого боку все-таки хоча дамовіцца з США, а потым з еўразвязам, каб знялі санкцыі. Так? І між іншага шары, можа быць, ляцяць таму, каб націснуць на Літву, зняць санкцыі на транзіт калійных угнаенняў. На твою думку, што гэта такое? Гэта больш халодны разлік? Ці гэта нейкая, прабач за выраз, шыза, так, і нейкая такая сітуатыўная спроба знайсці рашэнне? Я думаю, што калі б была б добрая воля Лукашенка, і яна б не была абмежаваная расійскімі ўплывамі, мне падаецца, агульная мова і з Літвой, і з Польшчай была б ужо знойдзена. Ну і прыклад гэтаму, канешне, прапанова адкрыць межы і гатовасць палякаў адкрыць межы з Беларусію. І, на жаль, гэтая прапанова зараз замарожана, гэтая гатовасць. Што тычыцца кантрабанды, яшчэ раз падкрэслю, што на сённяшні дзень палітычная прастора ў Беларусі зачышчаная, любой каментар крытычны выклікае жорсткую рэакцыю з боку ўладаў. А тут на працягу года залетаюць з тэрыторыі Беларусі і дроны, і кантрабандныя зонды, і ніяк дзяржава не рэагуе. Ну, гэта сведчанне двух асноўных таких аспектаў. Гэта альбо гэтыя кантрабандысты звязаныя з дзяржавай і рэжымам Лукашенка, і ніхто іх лавіць не збіраецца, бо у гэтым абсалютная зацікаўленасць атачэння Лукашенка, таго ж сына Віктара, які не раз з'яўляўся у кантэксце розных кантрабандных схемаў, і цыгарэты, алкаголю, якія перасоўваліся з Беларусі ў Польшчу і ў Літву, і на гэтым зараблялі людзі, набліжаныя да Віктара і набліжаныя да самого Александра Лукашенка. Ну, альбо гэта прадуманая аперацыя ФСБ разам з КДБ для узмацнення такого ціску агульна на Еўропу, як гэта было і ў Капенгагене, і ў Амстердаме, калі былі зачынены на некалькі гадзінаў велізарныя аэрапорты, і гэта спрычынілася да
сур'ёзных наступстваў. Ну каб просто не выкарыстоўваць непасрэдна нейкія вайсковыя апараты як дроны, вось могуць прыдумаць кантрабандысцкія хітрыкі з засылкай дронаў. Так, На Павел, засылкай сігарэт. Павел, дозволь, ось ти згадав КДБ. Дозволь, я тебе тут от запитаю, бо у нас трохи час скончується. Не можу не запитати про КДБ. Ось кидається в очі, що Іван Тертіль, старшиня КДБ, вельми активізувався. Сьогодні, ось, недалек сьогодні, відбулося споткання по гандлі, по супраці з Африкою. Ну, подавалося, при чим тут КДБ, так? Повинні бути там міністри, Шейман на крайній випадок. Тертіль сидить на гэтым спатканні. Ранее Тертіль вийшов перед вчора і зробив заяву про те, щоб зараз полепшиться там дочинення вже з Заходом, так? Як ось ти бачиш, чому його роля повеличилась і він вийшов ледь не на перший план? Відавочна, што ўсе знешнія накірункі на сённяшні дзень кантралююцца і звязаныя з дзейнасцю КДБ, і ў сваю чаргу КДБ з'яўляюцца сваёй працягам СВР і актыўнасці расійскай выведкі. А што тычыцца Афрыкі, то на сённяшні дзень гэта даволі важны стратэгічны накірунак, хутчэй нават не ў эканамічным сэнсе ў продажы трактароў, а у вайсковай сферы і сферы бяспекі. Ну, вось недавно прыязджаў сын генерала Хафтара, аднаго з лідараў Лівіі, так, і там на сустрэчы размаўлялі адносна вайсковай, стратэгічнай і тэхнічнай супрацы, і без увядзення і ангажаванне ў гэтыя працэсы КДБ нікуды не дзенешся, і вайскоўцы лукашэнкаўскія, ну, беларуская армія і КДБ удзельнічаюць у падрыхтоўкі афіцэраў і асабістага складу розных афрыканскіх дыктатараў, і мы бачым, што супраца і Расіі, і Беларусі ў гэтым накірунку павялічваецца, яна становіцца інтэнсіўнай. Афрыка зараз гэта велізарнае поле барацьбы, у якую ўключаны і Кітай, і ЗША, і Расія. Ну і Беларусь жадае ў гэтым таксама атрымаць нейкую долю, бо гэта велізарная сфера шэрага рынку, транзіту, таксама кантрабанды ўзбраенняў, і, безумоўна, вайсковыя элементы, вайсковыя службы, у тым ліку КДБ, заўсёды да гэтага мелі наўпроставае дачыненне. Таму і роля, канешне, спецслужбаў на сённяшні дзень, калі яны фактычна кантралююць усю палітычную прастору, у замежных пытаннях павялічылася, таксама яшчэ і з простай прычыны 2020 году. Варта пра гэта узгадаць, калі дыпкорпус хіба найбольшай сваёй колькасці сышоў у адстаўку. І Міністэрства замежных спраў успрымаецца як такое, ну, ціхая апазіцыйная прастора, якую неабходна пільнаваць і кантраляваць, у тым ліку і з прычыны выцекаў інфармацыі, якая, ну, аказваецца потым у руках апазіцыйных структур. Таму КДБ пашырае свой кантроль у розных сферах, а міжнародная палітыка, дыпламатыя, ну, сталася інструментам вось такой унутранай барацьбы, унутранай палітыкі, на вастрыі якога апынуўся, па сутнасці, апынуўся камітэт дзяржбяспекі.